на крыж позираю, до трона Бога на земле имкнуся. На крыж кладу я все мои жадания, тут прибиваю грешных думок мрой, сын свой шукаю я у крыжовании, где с-под короны кровь тече на скрони. Сын свой шукаю я у крыжовании, где с-под короны кровь тече на скрони. Ставши под крыжом, стомленный собою, прагну я в сердце нести крыж завсёды, каб не глумился ворог надо мною, каб крочить шляхом правды и свободы, каб не глумился ворог надо мною, каб крочить шляхом правды и свободы. Не заслужил я ласки сутяшения, бо вельми долго от Тебе ховался. Ты покликал до моего сумления, а я у темры молчки заставался. Ты покликал до моего сумления, а я у темры молчки заставался. Крыж збавлення, крыж одины, где прибитый был безвинный, як ягнятка найтишейший, наш Збавитель наймилейший, с древа збавцы кровь стякає, наші грахи змиває. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Супокой з вами. І з Духом Твоим. Пане, не аддаляй ад мяне дапамогі сваёй, паспяшы абараніць мяне, бо я чарвяк, а не чалавек, ганьба сярод людзей і пагарда народа. Такімі словамі антыфоны на ўваход касцёл пачынае святую імшу ў суботу, 5-го тыдня Вялікага посту. А для нас это ўжо апошні дзень наших великопостных реколекций. И я все не могу надзівіцца, колькі вас тут шмат людей.
Але цяпер я думаю, што все-таки прыязджаюць. Я з Астраўца вижу людзей ёсць. Так што все-таки где-то ксёндз Віталій, напэўна, арганізаваў, каб мяне ўразіць. Где-то арганізаваў подвоз, можа, аўтобусамі якімі-то, каб я дзівіўся, што все больш і больш. Што тут в Ашмянах робіцца такое? Вядома, я это жартую. Вельмі прыемна, што вы адчуваеце такую духоўную патрэбу, каб у гэтых рэкалекцыйных днях дазволіць Богу асвяціць вашыя сэрцы. Мы для гэтага збіраемся. Это не что-то такое, что там вот обязаловка такая, что ты там мусишь вот это отбыть, а иначе что-то. Не. Мы менавіта шукаем святла Божага для сябе. Каб нам лягчэй жылося, каб мы маглі адчуваць сябе больш Богу угоднымі, з Богом у еднасці. Вот это наша мэта. Каб нам адчуваць сябе разам, што мы адзін касцёл, што мы рыхтуемся, што это для нас не пусты гук, падрыхтоўка да святаў. Это не толькі шыбы ў окнах памыць, не толькі там прадукты лепшыя купіць, а што духоўна, што мы падрыхтаваліся. Мы рады, што ўжо за тыдзень Вялікдзень. І падчас гэтай святой імшы молімся ў інтэнцыі канцэлебраванай, ксёндз пробаш модліцца ва ўласнай інтэнцыі, Богу вядомай. А я прашу Бога за памерлую Наталью Гайдукевіч у 19-ю гадавіну пасля яе смерці і пахавання, просячы аб вечным супакоі. Каб мы маглі годна і з чыстым сэрцам складаць Пану Богу найсвяцейшую ахвяру, на самым пачатку пакаямся перад Богам у нашых слабасцях. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молімся. Божа, Ты ўсіх адроджаных у Христе учыніў выбраным родам і каралеўскім святарствам. Дай нам жаданне і сілы спаўняць Твае запаведзі, каб народ, пакліканы да вечнага жыцця, аб'ядноўвала адна вера ў сэрцы і ў святым служэнні. Праз Пана нашага, Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жывей валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Читання книги пророка Езекіеля. Так кажа Пан Бог: «Вось я возьму сыноў Ізраіля з народаў, між якімі разышліся, і збяру іх адусюль, і прывяду іх да зямлі іх. Я зраблю іх адным народам на зямлі, на гарах Ізраіля, і адзін кароль будзе каралём над імі усімі, і яны больш не будуць двума народамі,
і больш не будуць падзеленыя на два каралеўствы, і ўжо не будуць апаганьваць сябе сваімі ідаламі, ні брыдотай сваёй, ні праступкамі сваімі. Я вызвалю іх з усіх іхніх паселішчаў, дзе яны грашылі, і ачышу іх. Яны будуць маім народам, а я буду іх Богам. Слуга мой, Давід, будзе каралём над імі, і адзін пастар будзе над усімі імі. Яны будуць паступаць паводле маіх законаў, і наказы мае будуць захоўваць і выконваць. І будуць жыць на зямлі, якую я даў слузе майму Якубу, на якой жылі бацькі вашыя. Там будуць жыць яны і дзеці іхнія, і дзеці дзяцей іх навекі. А Давід, слуга мой, будзе правадыром іх назаўсёды. І заключу з імі запавет спакою. Гэта будзе вечны запавет з імі. Я ўмацую іх і памножу, і пастаўлю маю святыню сярод іх навекі. Жыллё маё будзе сярод іх, і я буду іх Богам, а яны будуць маім народам. І даведваюцца народы, што я, Пан, асвячаю Ізраіль, калі мая святыня будзе сярод іх назаўсёды. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Pan zbierze nas, jak swój statek pastyr. Pan zbierze nas, Jak swój statek pastyr. Słuchajcie narody słowa Pana, obwieszczajcie na dalekich wyspach i кажите, kto rozsieją Izrael, to i zbierze jego, i będzie bieragczy jego, jak pastuch swój statek. Pan zbierze nas, jak swój statek pastyr. Bo Pan odkinął Jakuba, uratował z ruki mocniejszego, czym on. I jany przyjdą i będą śpiewać na wyżyniach Sionu i schylятся do dobrota Pana. Pan zbierze nas, jak swój statek pastyr. A ty, dziewczyna, będzie weselica u tańcy, i junaki razem со starymi. Ja zmienię ich płacz na radość, сутешу их и развеселю после смутку. Pan zbierze nas, jak swój statek pastyr. Chwała Tobie, Słowa Bożaje. Хвала Тобі, Слово Божає. Откиньте от себя все грехи ваши, окажа Пан, и створите у себе новое сердце и новый дух. Хвала Тобі, Слово Божає. Pan z wami. І з Духом Твоїм.
Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Хвала Тобі, Пане. У той час многие з юдеїв, які прийшли до Марії і бачили, що учинив Єсус, поверили у Його. А некоторые з їх пошли до фарисеїв і розказали їм, що зробив Єсус. Тады першосвятары и фарисеи собрали высокую раду и сказали, что нам робить, бо гэты чалавек робіць шмат цудаў. Калі пакінем яго так, то ўсе повераць у яго, і прыйдуць рымляне і знішчаць месца нашае і наш народ. А адзін з іх, Каяфа, які быў у той год першасвятаром, сказаў ім: «Вы нічога не разумееце і не думаеце, што карысней вам, каб адзін чалавек памёр за людзей, чым каб увесь народ загінуў». А сказаў ён гэта не ад самога сябе, але будучы ў той год першасвятаром, прарочыў, што Езус памрэ за народ. І не толькі за народ, але і за тое, каб рассеяных дзяцей Божых сабраць у адно. З гэтага дня вырашылі забіць яго. Таму Езус ужо больш не хадзіў адкрыта між юдэяў, але адышоў адтуль у ваколіцы каля пустыні, у горад, які называўся Эфраім. І там заставаўся з вучнямі. Набліжалася юдэйская Пасха, і многія з усёй краіны прыйшлі ў Єрусалем перад Пасхаю, каб ачысціцца. Яны шукалі Езуса і, стоячы ў святыні, казалі адзін аднаму: «Як вам здаецца, хіба не прыйдзе ён на свята?» А першасвятары і фарысеі загадалі кожнаму, хто даведаецца, дзе ён, данесці, каб можна было схапіць яго. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Божий народе, сабраны ў гэтай святыні, дарагія сёстры, дарагія браты. Уже трэці дзень, сумна што-то мне на душы, як падумаю, што ад вас трэба ехаць, такі гасцінны ваш пробашч, так добра тут і яго жыць, але з іншага боку і хочацца ехаць, таму што ўжо заўтра у Баранавічах людзі чакаюць, што там будзем працэсію устройваць з пальмамі, з вербамі. Так што вот это ўжо далей пойдзе, але будзем сябраваць. Я думаю, мы ўжо з вами тут добра пазнаёміліся, як-то вы мяне пазналі, я вашы твары ўжо многіх запомніў, і рэакцыю, таму што ўжо бачыш, там хто смеецца, хто галавой ківае, згаджаецца, што так, добра ксёндз гаворыць, всё правільна. Вельмі прыемна гэты час мінаў, і мы многія справы мы ўжо абмеркавалі тут у касцёле. Я нагадаю, што вот у першы дзень мы разам са святым Паўлам паўтаралі: «Што са мной такое? Няшчасны я чалавек. Я люблю добро, і я хвалю добро, я цаню добро, а паступаю я часта дрэнна. Чаму так?» І вот святы Павел, ён проста у адчаі быў, ён адчуваў у сэрцы роспач ад гэтага. Ён апостал, ён сам сябе уяўляў, што ён павінен быць кім-то такім высокім, кім-то такім цэласным, каб вот поўнасцю служыць Богу, каб яму аддацца ў служэнні, у святасці. А сам пра сябе казаў: «Я адчуваю ў сабе якое-то, як быццам бы джала». Ну вот як у пчалы, допустим, ці там асы,
джала якое-то, якое мяне жаліць і нагадвае мне, што я чалавек. Ён бедаваў ад гэтага. І вучоныя па сённяшні дзень не знаюць, пра што это ён казаў, што это за джала такое было ў яго жыцці. І спрачаюцца вучоныя, што можа гэта якія-то спакусы, можа якія-то цялесныя жаданні, сексуальныя ці што-то. Вот што это? А некаторыя кажуць, а можа это хвароба якая-то была, можа это эпілепсія была, можа яго кідала. І ён сорам адчуваў, што ён такі вот апостал, а яго кідае. Ну, многа версій. Пра што это ён гаварыў? Вот. Але з яго лістоў гэта відавочна, што это ён пісаў вот пра гэтую слабасць людскую, якая не толькі ў яго, а ва ўсіх людзей. Гэты наш унутраны раскол, гэту нашу ўнутраную траўму і калецтва, якое мы носім у сабе, што душа нашая лёгка схільная да зла, а толькі праз прымус сілай трэба душу паварочваць да добра. Што добро само сабой не робіцца, што толькі зло вот так вот ляціць з горачкі лёгка, набірае абароты, толькі дай волю сабе, вот так. І ўсе схіляюцца да такой думкі, што это святы Павел пра это пісаў. Вот это джала, яго жаліла. І ён прасіў Бога, сам апісвае, прасіў Бога, забяры гэта з мяне. Вот гэты вугаль, які гарыць, вот гэты вот жар, который там внутры гатовы распаліцца, забяры гэта з мяне. І падобная была сітуацыя ў маім жыцці, калі прыйшла, а я 12 год быў пробашчам у Лідзе, у адной з лідскіх парафій, на Маладзёжным, у мікрараёне Маладзёжны. І я там знаў усіх людзей. Парафія вялікая, але не такая вялікая, як у Ашмянах. Таму я там кожны год быў у кожнай хаце, знаеце, па калядзе. У вас тут ходзяць ксяндзы па калядзе. Вот і я, але я кожны год у кожнай хаце сам адзін хадзіў, таму я ўжо на кожнай канапе пасядзеў, знаў, дзе там кухню хто ўжо новую зрабіў, паказвалі, ўсё мне хваліліся там, хто машыну купіў, хто працу страціў, дзе ладзіцца, дзе не ладзіцца. А это прыйшла жанчына, і я што-то яе не знаю. А яна мяне яўна знае. І кажа, ксёндз Анджэй, вот вы мне паможаце. Я гавару, ну давайте, што там вам памагчы. Кажа, я б хацела, каб вы што-то такое вот зрабілі над маім сынам, як-то так моцна над ім, каб вы памаліліся, каб вот, я думаю, што это вы вот можаце, у вас у ксяндзоў ёсць якія-то такія свае там спосабы. А ён такі некі хлопец, кажа, недарэчны, вечна ўлезе куды-то, то непаслушны, то ён там з какой-то кампаніяй звяжацца, то одно, то другое, пастаянна. Вот, кажа, я разумею, это не за так. Я, кажа, гатова падтрымаць, у мяне бізнес невелькі ёсць, я гатова падтрымаць касцёл, все, але вы увайдзіце ў палажэнне, што трэба ратаваць хлопца. Это называется маніпуляцыя. Уже цяпер ты уже як бы ўжо адказваеш, уже цяпер не толькі яна, а ўжо і ты. Значыць, уже калі што-то будзе не так, то і ты таксама вінаваты. Таму што я ж прыйшла, і я кажу, я вам скажу, што трэба рабіць і вам, і хлопцу этаму. Яна настроілася, чуть не гатова записывать. І я ёй кажу, вы старайцеся вот у нядзельку хадзіць да касцёла, на імшу, слухайце імшу ў касцёле. У пятніцу пасціцеся, не ешце тлустага, мяса не ешце ў пятніцу, пасціцеся. Ну, старайцеся пацеры гаварыць, раніцай, вечарам. З людзьмі жывіце мірна, з соседзямі не лайцеся, там прабачайце людзей, крыўды не трымайце, міластыню падавайце,
Памагайце, чым можаце. Цяпер столькі фондаў розных, і дзеткам памагаюць, там розна. Вот, ну, рабіце вот это ўсё. Яна кажа, ну, яна як-то было відавочна, што яна не надта задаволеная. Вот як-то ёй это не особо так ёй это упечатліла яе. І яна кажа, а колькі это трэба рабіць? Ну, там, год трымацца так, ці колькі это трэба рабіць? Я кажу, не, это трэба пастаянна рабіць. І яна разочаравалася. Кажа, ну, слухайце, вы хіба жартуеце з мяне, а я да вас прыйшла з праблемай. Вот. Яна думала, што где-то у нас ёсць якая-то секретная молитва, якая-то цудоўная таблетка, які-то спосаб. Можа, у ксяндза Віталія ёсць? Где-то нема. Где-то, можа, у сейфе там храніць. За вялікія грошы гатоў дастаць і там з грэшніка прапашчава і раз, какая-то моцная такая молитва. Это правда, што яе нема такога в касцёле. Нема. Таму што святы Павел прасіў Бога, забяры гэта з мяне. Это ж тое самае, чаго прасіла эта жанчына. Это тое самае. Забяры гэта з мяне, вот гэты жар, вот этую мою храмату духоўную, што вот глядзіш, і дзе-то нага падслізнулася, глядзіш, і што ты паддаўся. Вот эта слабіна наша ўнутраная. Забяры яе з мяне, Божа. І яму Бог адказаў Павлу, не забяру гэта з цябе, але табе хопіць маёй ласкі. Вот што з'яўляецца ратункам. Не панацэяй, не тым, што вылечыць да дна і поўнасцю, не, але тым, што дапаможа жыць з гэтым, змагацца з гэтым і перамагаць. Бо ўчора мы гаварылі пра тое, што ёсць лягчэйшы спосаб, што можна вырываць старонкі з Бібліі, которые не падабаюцца, што можна сабе самому ствараць файную рэлігію, у которой будуць толькі святы, толькі будзе стол накрыты, толькі ёлачкі ўпрыгожаныя, толькі яйкі фарбаваныя, вот это, віншаванні праз вайбер, вот это будзе только, прыгожыя карціначкі. Это файная рэлігія. Без патрабаванняў, без запаведзяў. Не падабаецца запаведь, далой яе. А все астатняе прымаць, каб ксёндз прыйшоў па калядзе, я ж не горшы за людзей, каб дзіця пахрысціць, каб шлюб гучна, каб сцены трасліся, каб это ўсё было. А вот што цяжкае, каб гэтым не мучыцца, не стрэсаваць сябе, можна і так. Толькі душа гэтага не прымае. Душа будзе давіцца гэтым, што з віду то ярка, смачна вроде бы, да толькі не прымае. Не ідзе яно ў сэрца. Не тое гэта. Ёсць у нашай душы вот такая беспамылковая струна якая-то, якая адзываецца і кажа, не, это ты сам сабе эту рэлігію прыдумаў, яна не сапраўдная, это не по-божаму, не так Бог гаворыць. Мы не просім у Бога, каб ён наша чорнае белым назваў. Мы не устройваем у касцёле галасаванне. Раз все так робяць, давайте тады прагаласуем і ўжо назовем, хай это будзе добром цяпер. Так можна рабіць? Ну, в сэнсе, так нельга, але это рэальна так зрабіць. Забіць рот ксяндзам, завязаць біскупам рот. Можна так зрабіць, без праблем. І удаецца часамі. Да толькі яна, это праўда, Евангелля, яна прабіваецца, як трава праз асфальт. Ідзе, і невынасіма потым. На душы невынасіма. І Бог гаворыць святому Павлу, я не забяру гэта з цябе. Ты не будзеш роботам, бо каб Бог хацеў людзей стварыць роботамі, то ён адразу нас стварыў бы
роботами. И мы бы дружно шагали в ногу, головами б кивали однолькова по программе. А Богу было угодно стварыць нас людьми, с пошуками, с сумнениями, с якімі-то змаганнями, с тым, что падабаецца, не падабаецца, что душу як-то цяжка заспокоить, цяжка знайсці свое. И только праз вот это змаганне чего-то можно досягнуть. Богу так угодно было. И он кажа, табе хопіць маёй ласки. Яна будзе для цябе дапамогаю у твоих змаганнях. Ласка – это сила боская. Ласка – это тое, что з нас робіць духовных людей. У нас просто мовы пераблытаныя тут. И вот мы ж и по-беларуску, и по-руску, и по-польску умеем, да на литовском яшчэ крыху. И вот это все у нас пераблытано. И мы чуем ласка слово, и нам вот это думается, что это вот что, обнялись, поцеловались, там мама дитятка пошкодовала. Вот это ласка, вот это. У нас это вот так оно сядить. Это коли по-русски ласка, тады да. А вот это все на белорусской мове, это пяшчота. Мамина пяшчота, вот это. Это не тое, про что мы тут говорим. А вот ласка, про якую мы теперь говорим, это по-русски благодать. Благодать Божья. О, что это? На латинской мове грация. Грация Деи. Это зусім іншая справа. Бог тут не будзе нас абдымаць, цалаваць. Это не пяшчоты. Это сила, якая творыць цуды. Калі чалавек становіцца здольным рабіць добро, і то добро цяжкае, добро, у якім ён правазмагае сябе, парадоксальное добро. Я успамінаю маладую жанчыну, якая прыйшла аднойчы да мяне і кажа: «Ксёндз Анджэй, вот трэба бацьку пахаваць, пахаванне каб». Я кажу: «Ну што ж, трэба, значит трэба, будзем хаваць, а калі?» А яна кажа: «А я сама не знаю яшчэ калі». Я здзівіўся, думаю, што тут такі за номер. А яна расказвае: «Я чаму-то вот и по каляде был, а этой гісторыі я не знал». А яна кажа: «Знаете, а ён нас кинул, мне было 4 годика. Ён кинул нас. І я яго ад таго часу ніколі не бачыла і не чула. Ні цукерачкі, ні рубліка, ні тэлефоннага разгавора, нічога. Мама не хацела ад яго аліментаў, не шукала, не патрабавала. А ён где-то на Расею паехаў калі-то, і там цягаўся, жыў что-то вот такое. А цяпер там якая-то была цёмная історыя, где-то яго там, не то яго прытаўклі где-то там, не то сам памёр, не зразумееш. Але як-то тыя ўлады расейскія, як-то яны выйшлі на яе, што это вот дачка яго. І паведамілі яе, што нам тут яго хаваць, значит, як безхазяйнага такога вот, ну, што нема ў яго блізкіх, нікога нема, где-то закапаць там, ну, ці ты хочаш што-то рабіць. Яна кажа: «Я яго забяру, я яго забяру адтуль, я яго тут пахаваю». Я сам сядзеў в шоку ад яе вот этой рашучасці. Кажу: «Слухай, вот ты молодец, як ты такую силу маешь?» Она кажа: «Знаете, это не дай-задай. Это не так, что ты удячны, прямо удячны, и вот ты уже там этого там татку ці маму, что яна табе столькі дала, столькі табе зрабіў добра, хаваеш». Она кажа: «Я ад яго добра не бачыла. Толькі я, кажа, Бога люблю, Бога баюся, и знаю, заповедь есть. Шануй бацьку свайго і маці сваю». Вы поглядите, там не сказано «люби бацьку твайго і маці сваю». У заповеди не сказано «люби». Дай Бог, каб вы заслужили, каб ваши дети вас любили, каб не толькі шанавали, а каб яшчэ любили.
Это дар тады, это ваше счастье будет, что детки ваши будут любить вас. А шанаваць – это іншае. Это слова злога не сказать, хоть заслуживая, не осудить, хоть може заслуживая, не адвярнуцца. Вот які Бог экзамен робіць, якое заданне ставіць. І яна кажа, я хочу это зрабіць. І яна ж поехала на Россию, там оформила документы, это гроши все великие. Эту труну вот эту вот зрабіла, ну як положено там, якая она там, цинковая, чи якая там эта труна, вот это все. Везла яго ў Ліду, привезла ў Ліду, пахавала як чалавека, імшу святую записала, і каждый год за яго записывае імшы, і на выпомінкі дае. Кажа, я у душы выдохнула, что я зрабіла як трэба. Я для сябе гэта рабіла, для сябе і для Бога. Якая сила ёй помогла вот это зрабіць? Это ласка Божия. Это ничто іншае. Вот это Божая ласка. Калі чалавек выбірае тое, што цяжкае, што можа яму не ў радасць, але кажа, я не магу іначай. Я разумею, што это добро, і это так трэба зрабіць. Калі чалавек прабачае, калі мірыцца з кім-то, калі адпускае віну другому, калі дзеліцца. Святы Павел у сваім пасланні там піша, больш радасці ў тым, каб даваць, чым у тым, каб браць. Да ўвесь опыт зямны нам гаворыць, якая ж это радасць даваць. Як ты даеш, як ты дзелішся, так у цябе менш робіцца ў кішэні. Што тут за радасць? Ты бяднейшы робішся. А тыя, хто давалі міластыню, вы знаеце, якая радасць у душы, што ты падаў чалавеку этаму, пералічыў, афераваў, аддаў ад сябе, можа, адарваў. Сколько тут рэчаў у касцёле вами афераваныя, што хто-то прыйшоў там ксяндзу Яну аднаму ці другому святой памяці небожчыку, што вот купіце гэта для касцёла, а не хачу, каб маё імя гаварылі. Колькі такіх людзей? Это ж это ад сябе адрываеш. А духоўна, парадаксальна, радасць адчуваеш. Вот эта радость, она з ласки Божией. Это есть вот эта сила боская у человеку. И она столькими способами может у нас трапить эта ласка. Идешь до споведи, это на тебе водопад этой ласки льется. Святую коммунию примаешь, подыходишь. Это океан этой ласки при тебе. Библию читаешь, молишься, поговоришь с добрым человеком, выслухаешь. И ласка Божия иде, проникая. У Бога незлічоныя способы, як яе дать человеку эту ласку. Есть тыя, хто по каких-то причинах вот не могут часами до споведи приступать, может, не могут коммунию святую принять. Это люди не без ласки. Нельга сказать, что яны позбавлены ласки Божией. Нельга так говорить. Мы не знаем часами, як это наши зямные законы, правилы. Яны павінны быць, без гэтага ані руш, але яны не звязваюць Бога. Я ніколі не забудуся, як это, как только я думаю, как не заплакать, потому что это тяжкая история, это просто, вот я это бачу очами, вот это теперь. Калі я быў у Гродно, мы адведвалі заўсёды, кожную суботу, 2 ксяндза абласную больницу. Я это кругом рассказываю, это просто вот цуд на моих вачах адбываўся, я сведка гэтага. Отведывали областную больницу кожную субботу, наш обход. Это вот Пышки, знаете, у Пышках областная больница. И с 2 боков, я с 2-этажек, там вот пульмонология, урология, а ксёндз Александр с 9-этажки, вот с хирургии. И мы один другому насустрач идем. И особенно там есть корпус, называется радиология.
Это такі ўжо корпус, знаете, это вельмі цяжка туды ісці. Людзі там прымаюць цяжкія прэпараты, эту хімію такую, з імі гаварыць цяжка, яны такія ашаламлённыя, яны вот, ну, наш мітрапаліт, быўшы заслужаны мітрапаліт, арцыбіскуп Кандрусевич, вы яго добра знаеце, ён не скрывае, это я не то, что что-то выдаю, ён не скрывае, што ён лечыцца ад цяжкай анкалогіі, ён это не скрывае. Вот. І я як-то яму званіў, а ён кажа: Анджэй, я не магу з табой гаварыць, кажа. Я сёння, кажа, прыняў эту хімію, і я сяжу як воркам стукнуты, кажа. Это Кандрусевич так сказал. Такая голова, вы не представляете, насколько это разумный человек. Кажа, я сяжу, вот в стенку гляжу, ні думак у голове нема, нічога. Вот так, а там это корпус, вот это вот люди, вот так яны там. І я туды прыйшоў, да мужчыны. Запісаны быў, што мужчына ў такой-то палаце хоча, каб ксёндз прыйшоў. Можа, учора, пазаўчора, ён і хацеў, каб ксёндз прыйшоў. А я прыйшоў, патурзаў там яго крышачку, кажу: вот я ксёндз, паспавядаю вас. А ён так абярнуўся да мяне, кажа: а что-то вы мне поможете, что-то, ах, кажешь, не хочу я ничего, с таким разочарованием таким, не хочу я ничего, кажешь, что-то это мне дасть. Ну, кто з нас яго осудить, этого человека? Кто осмелится яго осудить? Мы-то на своих ножках пришли, правда, у костёлик, а ён в радиологии лежал. Тому хай яго Бог судить, а не мы. Да я думаю, і Бог яго не будзе судзіць. А я расстроіўся, я як-то моцна расстроіўся, думаю, вот табе на. А я такі быў малады, можа, гада 2, як ксёндз, такі на энтузіазме, такі вот горы звярну. І я думаю, ну што, ну все, трэба ісці. Раз ён не хоча, ну што я зраблю? Як-то ні слоў не знайшоў нічога. Я развярнуўся уже, думаю, пайду. А тут вот каля дзвярэй яшчэ адзін чалавек ляжаў. Іх там 6 было ў палаце, я памятаю, але вот каля дзвярэй. І я чую, а ён кажа: батюшка, можете вы подойти до меня? Явно русский, вот он что-то не понимает, но кто ксёндз, кто батюшка, ему это все едино. Батюшка, можете вы до меня подойти? Я кажу, конечно. Я подошел. И он кажет: знаете, я ничего не понимаю это. Я ничего не умею, никаких не знаю, ни молитвов, ничего. Но можете вы хоть посидеть возле меня? Я так думаю, что это вы от Бога пришли. Я усеўся каля яго, на ложка яго сеў, і сам сабе думаю, вот што я магу яму зрабіць? Паспавядаць яго? Я нават не знаю, чи ахрышчаны ён толком. Я не могу его так просто взять споведать, потому что это треба навучить его что-то. Коммунию святую, так тем более, як я ему дам святую коммунию. Ну ничего, просто вот ничего. И это пришло мне такая думка, я кажу, давайте я буду патеры говорить вслух, что я умею, а вы слухайте просто. Он каже, добре, каже, можно я вас за руку возьму? Вы не представляете. Я его за руку взял, а у него только косточки. Вот этих вот мякоти вот этой нема. Вот косточки одни, скурой обтянуты. Это так его уже съел, этот рак. Вот. Я памятаю вот по сегодняшний день вот это вот его, эти косточки, этой руки, як лапку куриную взял. Вот такие яны эти. Вот. І я почав вслух, «Ойче наш, здровась Мария, веже в Бога Ойца, что умел сам мамою научено, то я ему говорил», и он слухал, лежал. И поверьте мне, у гэты момент, вот я адчуваў, это можно было нарезать на квадраты, як воздух загустел, як прямо тут вот вир этой ласки Божией, тут вот яна над нами, Бог всеми потоками своими, всеми водопадами обрушился туды. Я адчуваў, что он тут, вот Бог тут, и он, это не я сяжу у его на ложку, это Христос с крыжа сошел, его за руку взял, каже, я знаю, як тебе болеть.
Я сам прайшоў праз это до конца. Мы учора крыжовы шлях праходзілі. Это, кажа, не ты, малады ксёндз, сядзіць тут каля цябе кроў з малаком. Это я сяжу, змучаны, скрываўлены, з каронай цярнёвай на галаве. Я цябе за руку трымаю, чалавек. Это вот я это адчуваў, что вот это тут, нічога не магу яму даць этому чалавеку. Бог яму даваў, сам, нябачнай гэтай ласкай Божай. У яго незлічоныя спосабы, каб да чалавека данесці гэты дар свой. Толькі закрывацца нельга, адварочвацца нельга. Трэба ісці і шукаць, і стукацца, і прасіцца. Боженька, якую малітву? Это ж ён малітву прыдумаў, гэты чалавек. Батюшка, можете до меня подойти? Я вот чувствую, что это вы от Бога. Это его молитва была. Он не умел ни Ойче наш, ни Здравась Мария. Это его молитва была. Батюшка, подойдите до меня. Он Бога позвал у свое життё. Что мне треба, что я сам по себе пусты, я пропадаю. Приди в мое життё, будь со мною. Вот это ласка Божия, вот это сила этая. Мы тут яе шукаем. Для гэтага рэлігія ёсць. Цель рэлігіі, цель вот этих набажэнстваў наших, что мы пасты робім, святы святкуем, молимся разом. Цель одна, каб у нашае жыццё прызваць ласку Божую, а яна нам дапамагае увесь час сябе перацягваць да добра. І гэтая жанчына, я ёй тлумачыў потым, што это не год так трэба трываць, не месяц, а ўсё жыццё. Ісці і ісці, ісці і ісці, да Бога, ратуй, Боженька, мяне, дапамагай, дай мне ласку твою. Ні раз, ні два. Не трэба адчайвацца, што мы ходзім сотні раз да споведзі, што тыя самыя грахі, што бывае ўжо это самому надаядае, а думаеш, можа, это і Богу ўжо надаела. Вот это. Што ў нас паправы нема, што мы вечна ў гэтых праблемах нашых, якіх-то сумненнях, пошуках, клопатах. А яму не надаядае. Я вот вам, это уже апошняя будзе гісторыя, што вот, ну не знаю, можа будзе злаваць, ксёндз Пробаш. Ксёндз Віталій, ходите сюды, калі ласка. Ходите, калі ласка. Я вам покажу целую гісторыю, але мне Пробаш патрэбны. Возьмите где-то ему стул, это спектакль будзе. Ходите сюды, ксёндз Пробаш. Давайте сюда ставьте. С актерскими, кажу, мне не надо. Мы однокурсники, вы знаете, да, что мы однокурсники. Калі ласка, сядайте. Третий наш однокурсник в Астраўцы, тут, и они тут все заняли позиции, мои сябры. Вот. И, значит, я буду рассказывать про ксяндза Тадеуша Вышинского. Ты уже понял, про что будет. У нас в семинарии был профессор, он уже помер давно. Ксяндз Тадеуш Вышинский. Это одно слово – профессор. Вот коли слово интеллигентность, розум, выжать до остатка, до квинтэссенции, то это ксяндз Вышинский, правда? Кожны яго жест, кожнае яго слово, як ён там пальчиком галаву пачухаў, разумееце, все ён рабіў, ну, профессор вот такі. І ён выкладаў вельмі цяжкі прадмет, дагматычную тэалогію, але ён выкладаў таксама і музыку. І ўсе гады семінарыйныя мы яму здавалі музыку. А музыка ў семінарыі такая. Хочаш, не хочаш, глухі ты там, які афон полны, не разлічаеш нотаў, твои праблемы. Адной рукой ты павінен праіграць, хоць адным пальцам, мелодыю з спеўнічка. У нас спеўнік этого Седлецкого был таки на польской мове. Вот проиграть мелодию и заспявать эту песню. И поверьте, усе песни, что есть в костеле, усе ноты, что есть у этой вот толстой книзе, имшале, мы усе хотя бы один раз проспявали. И он с живого не злез бы. У яго здавали, як? Тыднями.
тыднями здавали музыку, тыднями. Нет, яшчэ раз паўторыш, нет, яшчэ раз. Вот так было. И вот представьте, вот это я. Я, такі, слух у мяне вельмі слабы. Я збіваюся лёгка. Ксёндз Віталій, ён больш такі музыкальны. Але таксама не асоба. Мы здавали по много раз. И вот это мы тренируем. А я Ксёндз Вышынскі, представьте. Вот тут пианино, и трэба там что-то проиграть, заспявать. А мужчины в основном склонные до занижения. Ніжэй, так, бу-бу-бу, как вот так вот, лягчэй так. Высоко цяжка спяваць. А ноты неумалімыя. Вот. А у яго абсалютны слух у ксяндза Тадэуша Вышынскага. І ён не дае спуску. І ён там, я тут бу-бу-бу, а ён не. А ён, ты вот помнишь, як он это рабіў? Вот сядзіш, а ён бярэ вот за рукаў сутаны, вот тут, вот за плячо, вот это вот. И вот так, вот ты тут играешь, да, а он так вот, вышей трэба, вышей трэба. Вспомнил, да? Было такое. Дякую, Ксёндз Віталій, не буду мучить. Разумеете, помог, показал. И вот ён, вот так вот, я сяжу, ён мяне, вышей трэба, и тягая за эту рукав. И ён уже бачить, что я чырвоны, что я злы, мне уже надоело это, я то спокойный человек, але уже это меня достало на той момент, як он стоит, и вот это вышэй, ще за рукав этой, вышэй трэба спяваць. А потым ён прыпыніўся и кажа, Анджей, не злуйся, 100 разоў не выйдзе так, як трэба, а 101 раз выйдзе, а мы толькі 16 разоў заспявалі. Вот. Гэта ж, а потым ужо ён ужо памёр, яму было 86 год, ён доўгае жыццё пражыў. І я вот вспоминаю і думаю, ён часто так гаварыў, што вроде бы пра адно гаворыць, а ты потым гэта сапастаўляеш, што ён зусім пра іншае гаварыў. І я думаю, это ж ён не толькі пра музыку мне гаварыў. 100 разоў не выйдзе так, як трэба, а вот 101 раз атрымаецца так, як трэба, так, як ты хацеў, так, як Богам наканавана. Толькі трэба ад 16 раза до 101 пацярпець, не здавацца. І мы шукаем вот так Божую ласку. Мы таму ідём і ідём да Яго, да Пана Бога. Прыступаем і прыступаем, і вечна кажам, каюся, шкадую за грахі мае, пастанаўляю паправіцца, прашу адпусціць мне грахі, назначыць пакаянне. І ксёндз там чарговы раз кажа, вот такую-то літанію прочитай, старайся. Это для нас слово волшебное. Старайся, человек. Богу не надоедая. Бог не бригадир. Бригадиру на работе можно так сказать, что я старался? Ці не? Навряд ли, я думаю, бригадиру скажет, что я, может тут бригадиры ёсць, может я пакрыўдзіў кого. Але в основном яны скажуць, якая мне розніца, ты стараўся ці не стараўся? Работу покажи, что ты зрабіў? Так ці не? А Бог не бригадир. Ён ж глядзіць внутрь, ён бачыць, наколькі нам хочацца добра. І ён не стамляецца нас любіць, не стамляецца чакаць, радуецца кожнаму кроку нашаму, які мы робім, наперад, да добра. І я вам гэтага, дарагія мае, вот гэтага я вам жадаю. Няхай гэта у вас астанецца з нашых рэколекцый, вот з гэтых дзён. Я б хацеў бы, каб гэтая думка вам запала у душу. Я вам жадаю, каб тут, у гэтым касцёле, ці ў любым іншым, каб вы прыходзілі часамі з якім-то, бывае, што прыйдзеш з грузам якім-то на плячах, бывае, та галава схілена, бывае, ты не можаш вачэй да Бога падняць, і сорамна, і не ладзіцца, а каб вы тут, вот у гэтай прасторы, маглі поўныя грудзі гэтага паветра набраць, Божага. Каб тут вы набіралі поўныя грудзі, каб дыхалі поўнасцю
тут, от этой Божьей лаской, и выходили отсюль, поднявши голову, выпроставши плечи, что мы дети Божие, мы Яго узлюбленыя дети, у якіх Ён заўсёды верыць, заўсёды спадзяецца на лепшае, заўсёды бачыць у нас что-то, пра што мы самыя, можа, уже забыліся, што яно ёсць у нас. Вот каб так было тут у вашым касцёле. Я ад сэрца вам гэтага жадаю. Каб это было вашее месца духовнай сілы. Каб тут вас падымалі добрыя людзі, маліліся за вас, падтрымлівалі вас, ксяндзы вашы, каб дадавалі вам такога імпэту, што ідзі, не бойся, ідзі, наперад, кроч, Бог выведзе. Быць не можа, каб Ён не вывеў да добра. Мы ж дзеці Яго. Ён недарам у Святым Пісанні сказаў: называйце мяне Айцец, маліцеся да мяне Айцец, Ойча наш. А Пан Езус сказаў слова «Абба». Это Айцец, это так строга, а Абба – это тата, татка, так як папачка, так як мы да бацькоў нашых, калі любім іх, калі у нас няма страху перад імі, які скоўвае. Кажам, татачка, там то-то, то-то. Вот ён кажа, называйце мяне татаю. Вот я хто для вас, для людзей. І з гэтым аставайцеся. Жадаю вам, каб тут вы чэрпалі ў сваё сэрца Божую ласку, а яна дапаможа перамагчы. Амен. У гэты час збаўлення, якое прынёс нам Христус, прадставім міласэрнаму Богу нашыя просьбы. Молімся за біскупаў, каб яны спрыялі адзінству касцёла. Цябе просім. Молімся за сем'і, якія жывуць у нязгодзе, каб як дзеці Божыя яны імкнуліся да паяднання. Цябе просім. Молімся за тых, хто жыве ў граху, каб яны пакаяліся і выправілі ўчыненае зло. Цябе просім. Молімся за памерлых, асабліва за Наталью Гайдукевіч, якую ўспамінаем у 19-ю гадавіну пасля яе смерці. Няхай усемагутны Бог прыме яе душу да свайго валадарства. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб мы жылі ў згодзе з роднымі і суседзямі. Цябе просім. Всемагутны Божа, прымі нашыя шчырыя малітвы, якія узносім да Цябе ў гэтым святым месцы. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Славлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі хлеб, плод зямлі, працы рук людскіх, ахвяруем Табе, благословлёны Ты, Божа, цяпер і Ты
Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашую ахвяру прыняў Пан, Бог усемагутны. Нехай Пан Бог прыме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам, всему Костелу Святому. Милосердны Божа, прыми ласкава, як прыемны Табе дар, нашае ўстрыманне, няхай яно нас ачысціць, каб мы сталі годнымі Тваёй ласкі і дасягнулі абяцанага Табою вечнага збаўлення праз Хрыста Пана нашага. Аминь. Пан з вами, С Духом Твоим у гору сэрцы узносим их до Пана. падзякуем Пану Богу нашаму. Годно гэта и справедливо. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, Ты праз муку Твайго Сына даў збаўленне ўсяму свету, які, дзякуючы за ласку адкуплення, праслаўляе Тваю веліч. Бо на крыжы адбыўся суд над грахамі свету, і заззяла моц Хрыста укрыжаванага. Таму з анёламі і ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, хосанна на вышинях, благословленный Той, что приходит у имя Пана, хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам,
прысутным сярод нас біскупам Андрэем і ўсім духавенству. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне. І пра ўсіх, хто ў твоёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа, Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў наш Пан Езус Христус. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прыйдзі валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Бо Твоё валадарство і моц і хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апосталам Тваім, супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з Духом Твоим. Перадайце ближняму знак супакою. Баранку Божий, які береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, які береш на себе грахи свету, нехай дапаможа нам, прымаючым яго дасягнуць жыцця вечнага. Пане Езу Христе, Сыне Бога Жывога, Баранку Божий, які береш на себе грахи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Єзу Христе, Збавца милый, як ягнятка Ты терпливый, терпишь на
заплач жа чоловіча, грех твой, Пана, так скалечив. Глянь жа, як Бог милосердний. Кайся, грешний і мізерний. Йон сказав апошня слова, похилив на груді голову. Маті, в сльозах замляває, у жальбі з плачу ледь живая. Загримела навокола, ды земля аж раскололась. Гэты цуд усіх тривожа. Сотник, кажа, ён сын Божий. Потым бок яго пробілі, кроў з вадой адтуль пролілі. Мы тут заліты слязами. Езу Христе, злітуйся над нами. Мы тут залиты слезами. Езу, злітуйся над нами. Дякуем Табе, Христе, славим мы Тебе, Божа, бо праз крижах вяру Ты свет грешный збавив, бо праз крижах вяру Ты свет грешный збавив. Дякуем Табе, Христе, славим мы Тебе, Божа, бо праз крижах вяру Ты свет грешный збавив, бо праз крижах вяру Ты свет грешный збавив. Дякуем Табе, Христе, славим мы
Тебе, Божа, бо праз крыжа ахвяру Ты свет грешный збавил, бо праз крыжа ахвяру Ты свет грешный збавил. Молимся. Усемагутны Божа, Ты умацоўваеш нас найсвяцейшым телом и крывёй Твоего Сына. Покорно Тебе просим, дай нам удел у Твоим боским житті, праз Христа Пана нашага. Amen. Паважаны ксёндз біскуп Анджей, мы вельмі ўдзячны, што вы адгукнуліся на запрашэнне нашага ксяндза Пробашча правесці рэкалекцыі ў нашай парафіі, якія вы напоўнілі глыбокім казаннем, прастотай і гумарам. Не сумняваемся, ваше добрае слова абавязкова закранула многія сэрцы. Частічка Бога ёсць у каждым Божым стварэнні, а ў вас гэта асабліва прыкметна. Жадаем вам, паважаны ксёндз біскуп, усіх Божых ласкаў, апекі Маці Божай. Няхай анёлы пяюць у сэрцы, няхай Пан Бог узнагародзіць за вашу духоўную працу і служэнне. Жадаем і далей несці Божае Слово, гэтак жа шчыра, а мы будзем падтрымліваць малітвай. Спадзяёмся, што пра ашмяны у вас застануцца цёплыя ўспаміны, якія зноў прывядуць да нас у госці. Шчасце Божа! Дазвольце, я таксама некалькі слоў скажу. Як цяпер модная справа такая, чэлендж, да? Ну, калі ўжо размова прайшла пра ксяндза Тадэуша Вышынскага, нашага выкладчыка, то, ну, насамрэч, гэта вельмі інтэлігентны быў чалавек, прафесар. Вось, вельмі інтэлігентны чалавек, ён ніколі не гаварыў такія простыя, он заўсёды якосці так, як біскуп казаў, так, каб мы падумалі, каб якосці такіх пераносных якіхсьці там значэннях. І памятаю, была такая сітуацыя, кіраўніцтва семінарыі з большасці раз'ехалася, з большасці, так? Ну і застаўся ксёндз Тадэуш Вышынскі. Ну, а вядома, як ёсць такая прымаўка, што як ката ў хаце няма, у мышэй пачынаецца баль. Ну, не то, каб там баль, але, вядома, тая дысцыпліна ў семінарыі, яна крыху так, ну, скажем так, слабела, крыху слабела. Ну і памятаю, мы сядзім нешта там у пакоі, размаўляем у той час, калі трэба было вучыцца, і тут такі стук у дзверы, а дзверы адкрываюцца, стаіць ксёндз Тадэуш Вышынскі з пустым вядром. Вось. І ён нічого не сказаў, там вучыцеся. Я тут, кажа, хаджу з пустым вядром, вольны час збіраю. Можа, у кагосьці ёсць, то я забяру гэты вольны час. Для нас ужо ўсё было зразумела, больш казаць нічого не трэба было. То я так ксяндзу біскупу дзякую, што ён дзесьці таму вядро сваё назбіраў гэтага вольнага часу і заехаў да нас крыху падзяліцца гэтым вольным часам, падзяліцца сваім святарскім досведам сваёй веры, умацаваць нас перад урачыстасцямі Божага нараджэння. Мне таксама было вельмі прыемна, што ксёндз біскуп адгукнуўся, што быў тут разам з намі. Таму яшчэ раз ад усяго сэрца, ад імя ўсёй парафіі шчыра дзякуем. Наш галоўны біскуп у Пінску, біскуп Антоній Дзем'янка,
знаеце яго, это вельмі аўтарытетны іерарх, такі заслужаны. Так ён вот часамі ў такіх вот сітуацыях кажа: ну, не ўсе гэтыя словы пра мяне, але слухаць прыемна. Так вот і я так скажу, што слухаць прыемна. Дзякуй вам за цёплыя словы, за такія прыемныя гэтыя вот віншаванні, цудоўныя кветкі такія прыгожыя. Я таксама стараўся, як мог, таму што з вамі лёгка, вы такія вот слухачы ахвотныя. Ну, бачна, што вам не скучна, што вы так вот з цікаўнасцю слухаеце. Я шмат дзе бываю. Я ўжо пастараўся за гэтыя дні ў інстаграме праслаўляць вашу парафію, як только мог. Шукайце біскуп Андрэй, і знойдзеце там столькі словаў пра вашу парафію, фотаздымкаў. Ну, цэлы цыкл ужо. І это яшчэ не канец, яшчэ павінен адзін вот пра эту мшу напісаць, як это яшчэ адбывалася ўсё, пра каплічкі вашыя, ўсё апісаў. Слава ашмян, паверце, яна па ўсёй Беларусі. Вас знаюць. Это я не просто не пусты гук, это вас знаюць. І вы, я прашу, гэтага не губляйце. Таму што, як бы, это многае пра бацькоў вашых. Вот тое, што па ўсёй Беларусі знаюць ашмяны, што это зямля каталіцкая, што это тут паветра прапітана верай, што тут палку сухую ўсунь у зямлю, она зацвіце. Таму што это вера, вот этыя землі, тут яны моцныя верай. Але это, па большасці, это ўжо вот дзядоў, бацькоў заслуга. А вы зрабіце, каб такая самая слава была заўсёды. Каб пра вас, пра вашае маладое пакаленне таксама гаварылі, што ну, уже это зашмян, уже это то верны католік, уже там все, пытацца няма чаго. Это уже чалавек, яго не зрушыш ужо ад веры, не адвядзеш. Вот. Это ваша слава такая, вы славіцеся гэтым, што тут ёсць і традыцыі, і скарб ад продкаў, але і бачна мне, што вы і па-новаму умееце, вы новыя спосабы шукаеце, вот і песні, якія розныя групы ў вас. Ну, развівайцеся. Жадаю вам добрага, такого памыснага, шчаслівага развіцця, каб эта зямля квітнела, славілася і добрымі людзьмі, і цудоўным прыгожым касцёлам, і адносінамі, што адносіны паміж людзьмі добрыя, спагадлівыя такія, шчырыя людзі. Вот. І, канешне, жадаю вам Вельканоца шчаслівага, Пасхі, каб мір быў у сем'ях, каб крыўды забыліся, якія-то абіды прабачыліся, адпусціць. Хрыстус перамог ужо зло, смерць, грэх, а нам толькі трэба падтрымліваць яго ў гэтым, як бы рэалізаваць это ў сваім жыцці. Ну, а пачынаць трэба з бліжніх, каб бліжнім прабачыць, з бліжнімі памірыцца, смачнага яйка вам, весолага алелюя, каб гучна было знаружы, а мірна ў сэрцы. Вот так. Вот это ўсё, каб у вас тут было і ў сем'ях, паўтараю, у парафіі, да і ва ўсім грамадстве нашым. Я думаю, што хлопцы прынясуць каля дзвярэй, вам раздадуць памятныя абразічкі на памяць, каб маглі прачытаць, што вот такі-то быў біскуп тут у вас, маліўся з вамі, благаславіў. Ну, а пора вяртацца на Палессе. Там уже чакае сваё. Хочацца ўжо там гэтыя святы правесці. Думаю, што і ў Гомеле буду, і ў Барановичах буду. Ну, где-то вот придется поездить, таму што Палессе наша огромная. Хватае там ёсць дзе ездзіць. Дзякую ксяндзу Віталію, дзякую ўсім ксяндзам, што тут прымалі, ксяндзу д'якану. У іх тут хораша, весела, дружна, таму вельмі прыемна. Ксяндзу Віталію, дарагому сябру майму, жадаю таксама цярпялівасці. Не так-то проста пераставіцца, што ты там, сколькі, 8 чи 9 год быў? Ну, 8 год быў рэктарам семінарыі. Это одно, а на парафіі это другое. Таму і вы не гневайцеся, як часамі ён что-то там жорстка, ці там что-то там строга. Ён прывык там, рэктар, знаете. Вот это. Ну, нічога, навучыцца.
Навучыцца і мягкасці, і далікатнасці, што трэба больш угаворваць. Конечно, навучыцца, куды дзенецца. Вот, молімся за яго, і вы Бога прасіце, каб яму даваў ласкі патрэбныя на адказным гэтым заданні. Прыміце цяпер Божае благаслаўленне. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Няхай імя Пана будзе благаслаўлёна. Теперь и навеки. Дапамога наша у імені Пана. Які створив небо и землю. Няхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Крижу Христовий будь же привітаний, і навіки все будь ушанований. Де влада світу Христос Бог, смерть і шатана перемог. Де влада світу Христос Бог, смерть и шатана перемог. Ангел Панский звестовал Панне Марии, и зачала от Духа Святого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Вось я, слуга Панська,